Нароўля, што на Гомельшчыне з першай паловы 19 стагоддзя належала вядомаму роду Горватаў, якія яшчэ ў 17 стагоддзі аселі на Мазыршчыне. У 1850 годзе уладальнік нароўлі Эдвард Горват пабудаваў палац-рэзідэнцыю. У далейшай рэканструкцыі брала ўдзел яго дачка, а таксама вядомы польскі архітэктар і мастак Тадэўш Раствароўскі. Галоўным быў усходні фасад, да якога вяла паркавая дарожка, абсаджаная таполямі ад галоўнай паркавай брамы, пабудаванай Тадэўшам Раствароўскім. Галоўны фасад меў цэнтральны рызаліт з 6 калонамі тасканскага ордэра, якія да нашых часоў не захаваліся. Не захаваўся і чыгунны балюстрадны гаўбец другого паверха і тэраса з пандусам для крытага заезда экіпажаў. Увесь строй усходняго фасада пабудаваны на кантрасце гарызантальных ліній першага паверха і вертыкальных пілястраў другога, якія захаваліся толькі часткова. Увесь венецыянскі порцік вянчае высокі парапет і фігурны атык, у паўколе якога быў надпіс «Д» і «Г», што азначала Даніэль і Іфігенія Горват і дата пабудовы 1850 год. Заходні фасад як бы ахоўвалі дзве бронзавыя статуі львоў. Заходні фасад, вокны якога выходзілі на бераг Прыпяці, меў 3 рызаліта, галоўны і 2 трохгранныя флангавыя. Галоўны рызаліт быў выкананы ў выглядзе антычнага портыка з калонамі на другім ярусе і квадратнымі слупамі кансолямі на першым. Пад портыкам знаходзілася тэраса са сходамі і скульптурамі сфінксаў па баках. Каля самага берага ракі захаваліся фрагменты фантана. Пасярод фантаннага басейна знаходзіўся пастамент са скульптурамі сірэн. Паабапал фантана былі каменныя лавы з 2 высокімі фатэлямі ў рымскім стылі з белай цэглы, з фігурнымі спінкамі на стылізаваных львіных лапах. Унутранае ўбранства палаца было вельмі багатае, класічнага стылю. Адным з вялікіх пакояў першага паверха была бібліятэка, якая налічвала некалькі тысяч тамоў, у тым ліку акты Віленскай археаграфічнай камісіі, кнігі па гісторыі, этнаграфіі, археалогіі Польшчы, Беларусі, Літвы, Расіі. На другім паверсе месцілася вялізная працяглая бальная заля з 3 французскімі вокнамі, што выходзілі на поўдзень. Яна была найбольш багата аздоблена, сіметрычна размешчаныя дзверы, мелі раскошнае абрамленне ў выглядзе пілястраў. Бальную залю аздаблялі 2 каміны пасярэдзіне кожнай з доўгіх сцен. У бальнай зале візуальныя эфекты, што павялічвалі прастору, давалі 4 высокія люстэркі.
с такими ж кансолями и столешницами з белага мармуру. На одной из кансоляў стаяў бюст прыгожай маладой дзяўчыны, вырезаны з белага мармуру. На сценах віселі некалькі старых каштоўных карцін. У зале стаяла фартэпіяна. Налева ад бальнай залі месціліся парадныя сходы. У паўднёвым усходнім куце была спальня гаспадара. Там стаяла мэбля выключна з чырвонага дрэва. Над ложкамі вісеў вялікі вобраз Мадонны з дзіцём. Па правы бок ад спальнай залі месціўся так званы чырвоны салон. Менавіта ў гэтым колеры была вытрымана атласная аббіўка сцен. Столь салона апіралася на цудоўна аздоблены карніз. Са столі звісаў бронзавы жырандоль са свечкамі. У дзвюх кутах стаялі прастакутныя печы. Найвялікшай аздобай чырвонага салону быў паркет. Паркетная падлога была выкладзена з некалькіх гатункаў дрэва, складала арабскую кампазіцыю, нагадвала ўсходнія дываны. У чырвоным салоне стаяла мэбля ў стылі Людовіка Філіпа, 5 рознай велічыні сталоў, 3 канапы, больш 10 фатэляў. На сценах віселі некалькі карцін польскіх мастакоў 19 стагоддзя. Побач з бальнай залей была вялікая сталовая. У ёй столь абапіралася на карніз, пад верхнім карнізам ішоў фрыз белай тынкоўкі ў выглядзе гірлянд з кветкамі. Для сталовай залі Тадеуш Раствароўскі намаляваў больш 10 карцін. Пасля Другой сусветнай вайны палац стаў уласнасцю школы і інтэрната. Займеў эклектычную прыбудову ў стылі соцрэалізма і паступова пакрысе, асабліва пасля чарнобыльскі час, прыйшоў у заняпад. Тузін гадоў таму з палаца прыбралі школу, і ніхто не даў задання тамтэйшаму начальству палац зберагчы. Яго разабралі дашчэнту. Чыноўнікі ківаюць на хуліганаў і п'янтосаў, але цяжка паверыць, што п'яныя хуліганы паздымалі падлогі, разабралі кахляныя печы і літыя чугунныя балкончыкі. Начальнікі хваляцца праектам рэстаўрацыі на 56 мільёнаў рублёў. Але ўратаваць палац, зрабіць надзейны дах, патынкаваць, пафарбаваць і замкнуць дзверы каштавала б меней. Побач з палацам захавалася паркавая альтанка-маяк у стылі класіцызма на высокім беразе ля ўтоку на раўлянкі ў Прыпяць. Выкшталцоўная і зграбная, яна і ёсць найлепшым сімвалам і талісманам гораду.